Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё і е-прамовы пры мікрафоне Маша Калеснікава. Літаральна учора міністр унутраных справаў Ігар Шуневіч назваў аднаполыя адносіны непрымальным нам ладам жыцця. І Еўрарадыё вырашыла пагутарыць з беларусамі, якія маюць дачыненне да гэтага самага непрымальнага ладу жыцця. І нашы сённяшнія госці гэта ЛГБТ-актывіст Андрэй Завалей і кіраўніца праваабарончай ініцыятыўнай групы «Ідэнтычнасць і права» Наталья Манькоўская. Прывітанне. Добрый день. Ну, давайте да пачатку і паслухаем Ігара Шуневіча, ягоныя словы, таму што мы, можа, іх чулі, але, магчыма, нашыя слухачы не. Калі ласка. Мы полагаем, что, во-первых, не реагировать на подобного рода события мы не имеем никакого права. Это внутреннее дело, в том числе нашего министерства. Поскольку демонстрация этого атрибута, который вы упомянули, происходит в открытую, в нашей столице, его лицезреют и задают вопрос, что это, даже несведущие люди, получая при этом соответствующие комментарии, может быть, даже и излишние и так далее. Я это называю пропагандой того образа жизни, который нам неприемлем. И это основной мотив, который побудил нас через некоторое время дать свой комментарий относительно этого. И еще более скажу откровенно, что проблема проникновения в наше общество всех несвойственных, противоестественных и иных деструктивных особенностей, идеологий и так далее, безусловно, происходит. И больших иммунитетов у нас, к сожалению, сегодня, ну, кроме нашей истории, наверное, нашей религии, больших иммунитетов нет. Я нагадаю, што гэта быў міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч, і, уласна кажучы, ягонае выказванне звязанае з тым, што 17 траўня на будынку амбасады Брытаніі ў Мінску з'явіўся вясёлкавы сцяг. Гэта быў міжнародны дзень барацьбы з гамафобіяй, і вось МУС вырашыла такім чынам зрэагаваць. Яшчэ вось да гэтага выказвання спадара Шуневіча як бы ва ўсіх было такое, падазрэнне, магчыма, што вось нехта просто так пажартаваў з МУС, але, паколькі ўжо сам міністр пра гэта пагаварыў, мы бачым, што гэта афіцыйная, у прынцыпе, пазіцыя міністэрства. Ці вось змянілася неяк у вас ужо стаўленне, менавіта калі вы даведаліся, што так, гэта афіцыйная пазіцыя? Это придало некоторой четкости, конечно, потому что, честно говоря, да, надежда такая была, потому что эта запись, правда, похожа на, скорее, какой-то комментарий в бложике, например, у себя, она какая-то очень эмоциональная и выглядит как диалог с каким-то соломенным чучелом, потому что здесь явно представители ЛГБТ-сообщества как-то демонизируются. И, конечно, это не отвечает и не может, в принципе, не выглядит как какой-то официальный, серьезный комментарий. Но теперь все стало достаточно честным и открытым, и мне кажется, в какой-то степени это и хорошо. По крайней мере, теперь мы можем официально ссылаться на эту позицию, когда мы подаем, к примеру, альтернативные отчеты о преступлениях на почве ненависти и дискриминации в отношении ЛГБТ. Да, позиция МВД такова, что эти преступления они не собираются расследовать как преступления в отношении других граждан. Многие лічаць, што такая пазіцыя ўвогуле распальвае варажнечу ў грамадстве. Андрей? Конечно, я могу сказать, что такие сигналы с боку державы, он просто легитимизует гвалт и дискриминацию до ЛГБТК супольности, и это, конечно, такое сприяе узмацнению страху, атмосферы страху, яким мы живем, и этой атмосферы беспакаранности злочинцев, якія могут творить з нами гвалт. І я просто хочу сказать, что той атрибут, який спадар Шуневіч называе таким нейкім фейкавым, гэта той сцяг, за які шмат людзей аддалі сваё жыццё. Гэта велізарная гісторыя барацьбы за правы людзей, якія вартыя павагі. І калі значная частка грамадства. І тут такое пытанне, што ён успрымае як значную частку. Для яго, мабыць, значная частка – это 85%, а для мяне нават 5-6% – это значная частка грамадства. І я думаю, што мы заслугоўваем павагі.
Слухайте, яшчэ тут адразу, канешне, узгадваецца наша знакамітая талерантнасць, праўда, калі нават у падручніках для першага класа можна прачытаць нейкія там тэксцікі пра тое, што беларусы славяцца сваёй талерантнасцю, але калі ўзгадваць вось гэтае самае выказванне мус, пазіцыю мус, то мы бачым, што ні пра якую талерантнасць гаворкі ўвогуле не вядзе. То бок наша талерантнасць все ж такі міф. Скорее всего, нашей толерантностью называется какое-то совершенно другие психологические явления, скорее равнодушие. И белорусы, может быть, не вполне готовы высказываться открыто, но на кухне у себя готовы рассказывать достаточно такие жесткие анекдоты, жестко подшучивать над какими-то группами и, в общем-то, даже и нападать, избивать, и даже оправдывать это насилие. И здесь мы скорее видим, как тайное становится явным, чем то, что это как-то противоречит образу белорусов. Я хочу нагадаць нашим слухачам, што сёння госці нашага жывога эфіру ЛГБТ-актывіст Андрэй Завалі і праваабаронца Наталья Манькоўская. Мы разважаем пра талерантнасць беларусаў. Ну і ввогуле наша размова сёння выкліканая натуральна выказваннем мус з нагоды аднаполых саюзаў. Калі ласка, нас можна таксама глядзець яшчэ ў Фейсбуку, Аднакласніках і ВКонтакце пад відэаастрымамі. Вы можете пакідаць пытанні да нашых гасцей, і натуральна, што мы адкажам на ўсе. Дарэчы, вось нам патрапілася сацыяльная апытанка Сація, яшчэ якое праводзіла ў 2006 годзе пра стаўленне да аднаполых саюзаў. Там пытанне было пра недапушчальнасць паводзінаў. Вось. Так, і вось недапушчальнымі беларусы палічылі паводзіны гэта прыніжэнне іншых, адмова ад дзіцяці, крадзеж і забойства. А вось аднаполыя, напрыклад, адносіны стаялі на тым жа месцы, што і хабар. І што цікава, што кожны трэці беларус ужо тады лічыў, што ў прынцыпе аднаполыя саюзы гэта асабістая як бы справа кожнага чалавека. І вось праз 10 гадоў тое ж самае Сація зноў рабіла апытанку, паводле якой 70% беларусаў адмовілася жыць па суседству з прадстаўнікамі ЛГБТ. То бок мы бачым, што тыя ж 30% яны і засталіся. Чаму вось цягам 10годдзяў атрымліваецца сітуацыя, так стаўленне да прадстаўнікоў ЛГБТ у нас у краіне не змяняецца? Што гэтаму перашкаджае? Вероятно, все-таки это дело государства — просвещать народ и способствовать тому, чтобы все части общества, все субгруппы, в том числе уязвимые группы, становились принятыми, и чтобы эта нетерпимость не росла, а чтобы она снижалась. К сожалению, НГО, общественные активисты не обладают теми силами, которые есть у государства. Ну, например, государство могло бы вводить курсы по предотвращению преступлений на почве ненависти и дискриминации, образовательные программы той же Академии МВД, тех же юридических специальностей, психологических и так далее. Это, в принципе, в какой-то перспективе могло бы снизить уровень нетерпимости. Это могли бы быть другие какие-то просветительские мероприятия, ну, точно так же, как это делается, к примеру, в странах Европы, потому что во всех странах есть какая-то напряженность, есть группы меньшинств, которым, например, все общество испытывает какую-то настороженность. Ну и дело здесь, правда, только в просвещении. И я думаю, что, конечно, гражданское общество здесь тоже может проявить свою позицию и, к примеру, подписать ту петицию, которая была запущена уже в понедельник, о том, что да, мы требуем, чтобы милиция защищала всех одинаково. Потому что сегодня это выпад в сторону ЛГБТ, хотя я бы прокомментировала так. Здесь в заявлении МВД содержится и выпад в сторону других групп. В частности, апеллируется к тому, что наша страна имеет христианские ценности. Но позвольте, в рамках христианства есть разные деноминации, в том числе те, которые поддерживают и однополые браки, или хотя бы поддерживают равноправие ЛГБТ, как это делает современное католичество. К примеру, Папа Римский Франциск говорит, кто я такой, чтобы осуждать этих людей. Фактически здесь приветствуется только радикальная гомофобная позиция православной церкви. Не учитывается мнение, к примеру, людей других деноминаций или атеистов. Это значит что?
значит, МВД не будет защищать, к примеру, людей, если они просто поддерживают равноправие. Здесь содержится и выпад против семей, например, которые не обзаводятся детьми по каким-то причинам, или людей, которые не видят необходимости для себя вступать в брак. Получается, что и эти люди оказываются без защиты. І я хацеў бы просто дадаць, што вельмі важна разумець настрой у грамадстве, але ж па такіх пытаннях, напрыклад, сацыяльныя пытанкі для мяне гэта вельмі такое супярэчлівая такая з'ява, таму што ўсе мы ведаем гісторыю і на падставе сацыяльных настрояў, на падставе нейкага такога абсалютна легітымнага вырашэння нацыі і народу было здзейснена злачынства супраць чалавецтва. То бок тут вельмі важна падкрэсліць, што вашае стаўленне да мяне гэта якраз-такі ваша асабістая справа, а маё жыццё тое, што датычыцца маіх правоў, это справа публічная. Мы жывем у вольнай дзяржаве, мы жывем у грамадстве, дзе ўсе маюць правы, у нас ёсць канстытуцыя. Канешне, я разумею, што гэта такая рамантызацыя нашай канстытуцыі, і мы все разумеем, што з ёй адбываецца насамрэч. Але вось гэтае стаўленне, што хтосьці мусіць сказаць, як ён да мяне ставіцца, гэта супярэчыць проста самой канцэпцыі правоў чалавека. І мы маем такую гісторыю Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Беларусь з'яўляецца суарганізатаркай Аб'яднаных Нацый арганізацый. Таму мы мусім усё ж такі тут падзяляць узровень вось гэтай ненавісці і міжнародныя абавязкі, якія мы бярем на сябе як дзяржава, і мы падпісаліся пад гэтым добраахвотна. Ніхто нас не прымушаў гэта рабіць, ніякі захад нас не хоча прыгнечыць, там усё такое. Гэта наша справа як краіны уступаць у Арганізацыю Аб'яднаных Нацый ці не. То бок гэта пытанне такое міжнароднага права, у прынцыпе, а не стаўленне грамадства да мяне. Дарэчы, сёння пра сітуацыю вось гэтую звязаную з выказваннем МУС, так, ўжо апублікавала і BBC, і ў прынцыпе, як вы лічыце, ці будуць нейкія наступствы вось гэтых выказванняў, ці будзе, можа быць, нейкія там прад'явы міжнароднай супольнасці вось выкананы на гэты конт? Естественно, никто не может, никакое другое государство не может принудить как-то Беларусь или белорусских чиновников вести себя определенным образом. Естественно, вопросы последуют, как эти вопросы последовали после заявлений Лукашенко о том, что лучше быть диктатором, чем голубым. Эти вопросы задаются регулярно и по разным вещам, связанных с правами человека. И, конечно, наша страна, в том числе наш МИД, на международном уровне регулярно вынужден будет на эти вопросы отвечать. И тогда позиция, конечно, нашей страны становится гораздо более отчетливой. Естественно, в первую очередь, я думаю, что это наша задача как граждан Беларуси показать свое неприятие к таким высказываниям, потому что сейчас фактически МВД и, в частности, министр Шуневич апеллирует здесь к традициям. Традиция вещь, конечно, такая достаточно размытая. Каким традициям? Советским, средневековым, может быть, каким-то более давним. И учитывая, что министр Шуневич открыто носит форму НКВД и как-то даже гордится этим, возможно, здесь это немножко проливает свет о том, на какие традиции хочет сослаться здесь МВД. И, безусловно, международное сообщество это будет волновать. Но в первую очередь это должно волновать нас. І пра міжнародную супольнасць вельмі важна, канешне, казаць, але я хочу фокусавацца на ўнутраных працэсах у нашым грамадстве і хочу прыцягнуць ту размову, што я казаў перад гэтым. Справа ў тым, што ў гэтай заяве была вельмі важная такая істотная рэч пра выключныя правы гетэрасексуальных стасункаў. Я хочу падкрэсліць, што звычайна ЛГБТК-супольнасць абвінавачваюць у тым, што мы хочам нейкіх выключных правоў. І гэтая заява, яна пацверджвае абсурднасць нашых абвінавачванняў у наш бок, таму што выключныя правы маюць менавіта гетэрасексуальныя стасункі зараз у Беларусі. І калі мы заяўляем пра тое, што мы абараняем пэўную групу, надзяляем яе выключнымі правамі, то гэта падае такі сігнал, што хто будзе потым нам незручны і каго мы потым будзем прыцісняць. Мабыць, мы ў грамадстве задумаемся про тое, што мы можам падтрымоўваць адно аднога і выражаць сваю салідарнасць, і таму ўжо не будзе такой патрэбы выключаць кагосьці, калі мы ўсе будзем будаваць раўнапраўнае грамадства для ўсіх. Ось так.
Мы мусім зараз перарвацца на невялікую паузу, так, на навіны на Еўрарадыё. Я сябры нагадаю, што сённяшнія нашыя госці гэта ЛГБТ-актывіст Андрэй Завалей і кіраўніца праваабарончай ініцыятыўнай групы «Ідэнтычнасць і права» Наталья Маньковская. Заставайцеся з намі. Южный полюс в снегах, Южный полюс закрыт, на торосах растут ледяные цветы, опоздавших не ждут, им без нас хорошо. Кто из нас станет первым, кто сможет сказать: извини, я остыл. Южный бег как мишень в океане без дна, южный ветер плюет солью на паруса. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Кіраўнік МЗС Расійскай Федэрацыі Сергей Лаўроў 29 траўня прыедзе ў Мінск на перамовы з міністрам замежных справаў Беларусі Владзімірам Макеем. Мяркуецца, што яны абмяркуюць супрацоўніцтва Беларусі і Расіі ў міжнародных арганізацыях, у тым ліку ў саюзнай дзяржаве ЕАЭС, АДКБ, СНД, АБСЕ. Пра гэта ўсё паведаміла прадстаўніца МЗС Расіі Марыя Захарова. Следчы камітэт спыніў справу аб гібелі салдата ў Пячах, маўляў, няма складу злачынства. 17 траўня так вырашыў следчы камітэт у дачыненні да салдата тэрміновай службы Міхаіла Беўзюка Азазарычаў. Папярэдняе расследаванне цягнулася роўна паўгода і не знайшло складу злачынства ў смерці хлопца. Міхаіл павесіўся, хаця да гэтага пісаў свайму брату Юрыю Беўзюку, каб той прыехаў да яго і прывёз яму рэчы. Справа Беўзюка прагучала ў СМІ пасля рэзананснай гібелі ў Пячах 21гадовага Аляксандра Коржыча. Юрый Беўзюк, брат загінулага Міхала, паставіў пад сумнеў афіцыйную версію пра суіцыд брата ў войску. Каталіцкія біскупы звярнуліся да Лукашэнкі з просьбай разгледзець пытанне аб прадастаўленні адтэрміноўкі ад вайсковай службы семінарыстам і святарам прызыўнога веку. У звароце адзначалася, што з красавіка 2006 года з упаўнаважаным па справах рэлігіі і нацыянальнасцяў удавалася вырашыць гэтае пытанне адтэрміноўкі, але ў жніўні 2017 года, нягледзячы на тое, што касцёл падаў спісы для прадастаўлення адтэрміноўкі, святары і студэнты былі выкліканыя ў войска ў 2018 годзе і цяпер праходзяць медкамісіі. Тое ж самае тычыцца дзясяткаў студэнтаў праваслаўнай духоўнай семінарыі ў Жыровічах. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё, які адбываецца сумесна з Е-прамовай, пры мікрафоне Маша Калеснікава, і мы сёння абмяркоўваем сітуацыю вакол заявы МУС наконт аднаполых саюзаў, якія, нагадаем, МУС назвала падробкай. І учора міністр Шуневіч падчас размовы з прэзідэнтам таксама выказаў афіцыйную, у прынцыпе, пазіцыю Міністэрства ўнутраных спраў наконт таго, што лад жыцця людзей нетрадыцыйнай сексуальнай арыентацыі з'яўляецца непрымальным для беларусаў. І нашыя сённяшнія госці – гэта актывіст ЛГБТ Андрэй Завалей і кіраўніца ініцыятыўнай групы «Ідэнтычнасць і права» Наталья Маньковская. Яшчэ раз вам прывітанне. Мы зараз можам пагаварыць пра тое, ці увогуле часта ў ініцыятыўную групу звяртаюцца ЛГБТ-людзі за дапамогу. Наколькі увогуле, напрыклад, гэтыя людзі там прыязджаюць з Мінску, так, ці з рэгіёнаў, што гэта за праблемы звычайна? Ну, в принципе, проблемами мы разными работаем. В первую очередь, это преступление на почве ненависти, это случаи дискриминации, и мы еще поддерживаем трансгендерных людей в процессе гендерного перехода, то есть объясняем, каким образом это сделать, каким образом поменять документы, и занимаемся в том числе вопросами защиты приватности. Если говорить о случаях преступлений на почве ненависти, к сожалению, очень латентная эта проблема. Чаще всего люди не хотят никуда обращаться, ни в милицию, не в правозащитные организации. То есть по нашим
почтёжным, конечно, которые очень неполны, и только по тем случаям, которым нам известно, около половины только пострадавших куда-то выбирают обращаться. Ну, например, пишут заявление в милицию, и примерно около трети преступников оказывается наказаны. В остальных случаях милиция не находит состава преступления, даже если, к примеру, человека избили в публичном месте, это было средь бела дня, и милиция заявляет, что признаков хулиганства они не усматривают. К сожалению, это часто. В том числе и часто люди просто боятся, очень обоснованно боятся столкнуться с уничижительным обращением и предпочитают все забыть, что с ними случилось. А случаи такие чисты, то есть часто могут сотрудники милиции даже угрожать, к примеру, поместить человека, который обратился с заявлением, в камеру, где его там подвергнут сексуальному насилию, всячески там издеваются, даже угрожают там заведением уголовного дела, и, конечно, люди просто напуганы этим. Андрей? Я просто думаю, что мы не можем нават прадказаць рэальны маштаб праблемы, таму што, як вы разумееце, праблема замоўчваецца на ўсіх узроўнях, і я хочу нават просто сказаць, што я хочу, каб было больш галасоў, каб было больш размоваў, дыскусіяў, гутарак, спрэчак, таму што толькі гэта можа нас давесці да нейкага паразумення. І нават сітуацыю з мусам зараз я ўспрымаю як такі шанец знайсці ўсё ж такі аднолькавую мову. Пра што мы кажам? Мы кажам пра жыццё звычайных сапраўдных беларускіх грамадзянаў, не пра нейкіх засланых там шпіёнаў, не пра нейкіх інапланецян і ўсё такое. І тут пытанне адкрытасці ЛГБТК супольнасці вельмі складанае, таму што калі ты адкрываешся да свету, ўсё, што ты можаш сустрэць, гэта значная частка гэтага, гэта непрыняцце, гэта гвалт, гэта абразы, і большая частка ЛГБТК супольнасці Беларусі выбірае шлях жыцця па-за межамі публічнасці, то бок выконваюць вось гэтую параду большасці, што рабіце, што хочаце, у сябе ў ложку і ўсё такое. Але потым справа, гісторыя, якая здарылася з Мішам Пішэўскім, яна даказвае, што нават калі ты хаваешся, нават калі ты жывеш такім падвойным жыццём і ніяк не афішуеш, ніяк не прапагандуеш, нічога абсалютна не робіш, ты проста збіраешся на вечарыну са сваімі сябрамі, і камусьці не падабаецца, як ты выглядаеш, камусьці не падабаецца, што ты выходзіш з вечарыны, дзе збіраюцца підары, і табе крычаць у спіну, і ты адказваеш, спрабуеш абараніць сваю годнасць, кажаш, хто тут підар, што ты кажаш, навошта ты гэта робіш, і потым ты атрымоўваеш адзін удар, і нічога не дапамагае потым. І я думаю, што ёсць вялікая патрэба ў дыскусіі публічнай, у грамадзянскай адкрытай дыскусіі. І хочу сказаць, што ёсць такая, я з'яўляюся каардынатарам кампаніі памяці Мішы Пішэўскага супраць гамафобіі, і я заклікаю ЛГБТК людзей, якія патрапілі ў складаную жыццёвую сітуацыю, якія стукнуліся з гвалтам, звяртацца да ЛГБТК праваабарончых ініцыятываў, якія працуюць у Беларусі. Колькі іх, дарэчы, і якія, назавіце іх? Мы можам сказаць, што пра сябе будзем казаць, але ж, калі ёсць такая патрэба, ёсць публічныя ініцыятывы. Так, быў не так даўно такі скандал, што фестываль «Дотык» сутыкнуўся з ціскам уладу, то бок пажарная бяспека і ўсё такое, і яны былі вымушаны фестываль правесці ў закрытым фармаце, і гэта была вельмі такая непрыемная сітуацыя, таму што мэта нашых такіх ініцыятываў гэта прасоўванне ведаў, інфармацыі пра тое, што гэта такое, як мы можам жыць у гэтым грамадстве і паляпшаць якасць жыцця як ЛГБТК людзей, і нам перашкаджаюць гэта рабіць. І ў Беларусі з рэгістрацыяй ЛГБТК ініцыятываў заўсёды вялікая складаная праблема, і нават у 2000... Калі Беларусь спрабавала? 12-м? І в 12-м. Яны дайшлі нават да Верхоўнага суда, і суд адмовіў, таму што ён не лічыць мэтазгоднае існаванне такой арганізацыі. То бок ёсць людзі, якім гэта патрэбна, ёсць людзі, якія бачаць такую праблему, дыскрымінацыю, неабходнасць і гатовыя ўкладаць свае рэсурсы, свой час, каб працаваць з людзьмі, каб даваць інфармацыю, распавядаць пра тое, што гэта не страшна, мы не ворагі і ўсё такое, але дзяржава адмаўляе, і
мы ў такой складанай сітуацыі, што мы мусім даказаць, што нашыя праблемы вартыя ўвагі. І гэта такая, странная ситуация. Может быть, я немножко дополню картину инициатив, в которые можно обращаться. Ну, я, наверное, подчеркну, что не все из них занимаются вопросами прав человека, но если написать туда по разным вопросам, в принципе, так или иначе можно получить ответ и, может быть, какую-то социальную поддержку, потому что многие занимаются там организацией, в том числе и досуговых мероприятий, и продвижением толерантности в той или иной форме. Ну, кроме того, кроме присутствующих, то есть компании Делапи и инициативной группы идентичности права, это, к примеру, журнал о гендере и сексуальности Make-out, который проводит в том числе достаточно офлайн мероприятий и может как-то поддерживать ЛГБТ-сообщество. Это киноклуб Дотык, который проводит ежегодные кинофестивали и проводит ряд просветительских мероприятий. Это Минский ЛГБТ-комьюнити-центр, где в том числе можно получить юридические и психологические консультации. Ну, в принципе, мне кажется, что люди, ищущие помощь, могут ее получить. Я мушу нагадаць нашим слухачам і гледачам, што нашы сённяшнія госці – гэта кіраўніца праваабарончай ініцыятыўнай групы ідэнтычнасці права Наталья Манькоўская і ЛГБТ-актывіст і каардынатар кампаніі памяці Михаила Пішчэўскага Андрэй Завалі. І мы сёння, ў прынцыпе, размаўляем пра талерантнасць беларусаў і пра тое, з якімі праблемамі сутыкаюцца сексуальныя меншасці ў нашай краіне. А увогуле ёсць нейкая статыстыка, вось колькі ЛГБТ людзей у нас у краіне? Ці ўсё ж усе працягваюць хавацца? Дело не в том же, что прятаться. Дело в том, что здесь очень сложно провести какие-то исследования, потому что вопрос о том, что мы имеем в виду, когда мы говорим про сексуальную ориентацию или гендерную идентичность. Это поведение, это самоопределение, это что-то еще, к примеру. Потому что если задать, конечно, такой прямой вопрос в телефонном опросе, я думаю, что очень мало кто сможет открыться. Общая какая-то статистика, допустим, из стран, где такие опросы, в принципе, возможны, что это, примерно 5% от населения. А опросы, которые проводятся, в принципе, в последнее время и которые могут включать достаточно широкие трактовки о том, что такое сексуальная ориентация, гендерная идентичность, показывают, что, может быть, даже практически половина людей в тот или иной период жизни может влюбляться, к примеру, в человека своего пола. То есть это не значит, что все они гомосексуальные, конечно же, нет. Это просто говорит о чуть большей открытости. Конечно, процент людей, которые выбирают для себя на долгосрочный период, к примеру, партнера одного пола, примерно одинаковый. И в странах, где, к примеру, разрешены однополые браки, процент таких браков около 2–2,5%, он остается примерно одинаковым. Но, конечно, если говорить про, к примеру, бисексуальных людей, которые могут иметь когда-нибудь отношения с человеком своего пола, потом другого пола, то, конечно, достаточно много. Если говорить о трансгендерных людях, то исследования, которые приведены в странах Западной Европы, США, говорят, что примерно от 0,5% до иногда процента людей идентифицируют себя с гендером, который противоположен или отличается от того гендера, который приписан им при рождении. То есть тоже достаточно большая цифра. А в Беларуси около 2,5 людей обращались за сменой гендерного маркера в паспорте или уже совершили гендерный переход. До речі, ці ёсць таксама нейкія дадзеныя пра тое, вось ці ўсё ж часцей пачалі гомасексуальныя людзі зараз у Беларусі адкрывацца? Пра афіцыйныя статыстыкі і дадзеныя ў Беларусі мы не можам з упэўненасцю казаць, але тое, што я бачу як адкрыты гей і як актывіст, і тое, што адбываецца вельмі, такі наплыў дыялога, наплыў размовы пра праблематыку сексуальнасці і пра праблематыку дыскрымінацыі. Ён павялічваецца, і гэта вельмі прыемна. І я бачу сярод моладзі асабліва вельмі шмат паразумення, вельмі шмат такой, чалавечай салідарнасці, таму што для нас, для тых людзей, якія былі народжаныя ўжо пасля развалу Савецкага Саюзу,
Просто гэта падаецца нават такім няёмкім, нязручным, незразумелым. А навошта гэта рабіць? Таму што ў нас няма такой патрэбы кіраваць іншай істотай. Мы не хочам казаць, што вось ты мусіш жыць вось менавіта такім чынам і ніяк інакш. Мы разумеем, што калі мы абмяжоўваем іншых людзей, то мы мусім і самі неяк сябе абмяжоўваць. А пакаленне людзей нашых бацькоў, яны выраслі менавіта ў такім грамадстве, дзе ты мусіў абмяжоўваць, і ты быў абмежаваны. І гэта была такая ўзаемная, як бы мы пхалі адно аднога ў плечы і казалі, не, вось мы ўсіх раўняем і все такое. І тое, што адбываецца, гэта такі публічны дыскурс, гэта дае ўсё ж такі шанец на нейкія змены. І, канешне, вельмі тут важна сказаць, што мы неяк мусім ужо пераасэнсаваць вось гэту палітыку ізаляцыі Беларусі як грамадзянскай супольнасці, як палітычнай сітуацыі ў свеце. Тое, што адбываецца зараз на ўсходзе ўкраіны, я думаю, нават Ігор Шуневіч разумее, што небяспечна залежыць цалкам ад аднаго боку. Мы не можам заўсёды знаходзіцца ў гэтым, як называецца, палітычным вот этой палітычнай сферы России. Нам трэба паветра, нам трэба новыя ідэі, нам трэба развіваць бізнес, нам патрэбны інавацыі, інвестыцыі, а гэта немагчыма, калі мы будуем сваю краіну на прынцыпах таталітарных з мінулага, і з мінулым трэба ўсё ж такі ўжо пакрысе развітвацца, бо гэта наш пытанне нашага поспеху як дзяржавы ў тым ліку. Дарэчы, вось падобная сітуацыя, як у Беларусі з сексуальнымі меншасцямі, у нашых краінах суседскіх, я маю на ўвазе таксама выхадцаў з СССР, ёсць нешта такое, ці ўсё ж там іншая сітуацыя, больш адкрытая і больш толерантная? Это зависит от того, какие страны мы здесь упоминаем. Давайте там Украина, Грузия, Литва, так? Во-первых, я бы хотела сказать, что Украина и Грузия приняли недавно антидискриминационное законодательство, то есть на политическом уровне они уже признали, что люди должны быть защищены от дискриминации. То есть независимо от мнения каких-то государственных чиновников, которые могут у себя на кухне иметь внутри себя абсолютно любое убеждение, люди должны быть защищены, и люди должны пользоваться равной защитой закона во всех случаях. То есть, в принципе, Конституция Беларуси тоже декларирует аналогичное положение, но у нас нет конкретных механизмов защиты. Если бы мы хотели, к примеру, сейчас обратиться в суд по поводу высказываний господина Шуневича, нам было бы мало на что ссылаться, как раз-таки, кроме общих положений Конституции. В Украине и Грузии это возможно. То есть политически это решение было принято. Что касается отношения общества, конечно, может быть достаточно нетерпимым, и оно является нетерпимым, хотя, по мнению украинских и грузинских коллег, это мнение общества меняется. В России на государственном уровне декларируется гомофобия и трансфобия, и люди абсолютно не защищены и страдают от этого не только, кстати, ЛГБТ. Я здесь припомню последний случай, когда в Екатеринбурге у женщины, у семьи, разнополой семьи, забрали 2 приемных детей только потому, что женщина решила провести мастектомию, у нее был 7-й размер груди, и ей грудь мешала там бегать, ходить, там, быть активной, как она говорила, причиняла моральные и физические страдания. Ее заподозрили в том, что она хочет совершить гендерный переход и идентифицировать себя как мужчину. И суд уже 2-й инстанции подтвердил это решение, то есть детей не вернули. И еще можно просто додать про все ж таки заходних наших соседей, что нават у Литве і у Польшчы зараз назіраюцца вельмі такія небяспечныя правыя рухі, якія спрабуюць нейкім чынам адкаціць тыя дэмакратычныя каштоўнасці і правы, якіх яны намагаліся, калі выступалі ў развяз. Зараз яны таксама ёсць пэўныя сілы ў краінах, у Літве і Польшчы, напрыклад, якія хочуць паказаць, што яны таксама маюць сваю асабістую пазіцыю на пэўныя пытанні і адстойваюць іх і кажуць, што вось нам Еўрапарламент не указ, і нават на Польшу зараз Еўракамісія налагае санкцыі, таму што яна не выконвае свае абавязкі, і гэта таксама сітуацыя, канешне, у нас не вельмі вясёлкавая побач з усіх бакоў. Дарэчы, глядзі, вось Ігор Шуневіч кажа, што гісторыя і рэлігія – гэта той самы імунітэт, які, у прынцыпе, зможа супрацьстаяць вось гэтым усім рухам
з захаду, я так разумею, так? Ці атрымаецца? У нас мало часу, давайте хутенько. Ну, во-первых, конечно, я хочу напомнить, что любая сексуальная ориентация, гендерная идентичность не является чем-то новым, и тем более не является влиянием Запада. Это показывают и исследования ЛГБТ-истории Беларуси, когда мы отсылаем в том числе к Средневековью, к просвещению, там, к XIX веку и так далее. Вопрос в том, что всегда это было, и это не... Хочет этого министр Шуневич или нет, но гомосексуальность и трансгендерность также традиционны, как и гетеросексуальность и цисгендерность. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашы сённяшнія госці гэта кіраўніца праваабарончай ініцыятыўнай групы ідэнтычнасці і права Наталья Манькоўская і ЛГБТ-актывіст і каардынатар кампаніі памяці Міхаіла Пішэўскага Андрэй Завалей. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй за размову. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.